Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Тэорыя мульцісусветаў кажа нам, што існуе мноства светаў, падобных на наш. Яны могуць быць вельмі блізка, літаральна за тонкай мяжой нашай бурбалкі. Ці вельмі далёка, што робіць іх страшнымі, чужымі і зусім непадобнымі. Нашыя продкі меркавалі, што існуе свет людзей і свет нячысцікаў, дзе адбываюцца звышнатуральныя з'явы. І можа, яны не памыляліся. Можа, час ад часу адбываецца накладанне двух светаў, калі нячысцікі могуць пераходзіць да нас і наадварот. Я мяркую, што адбыцца тое магло ў самую кароткую, самую магічную ноч, калі на некалькі гадзін тонкая мяжа паміж сусветамі знікае і немагчымае робіцца магчымым. І так, казачна-фантастычны аповед пад назвай «Паляванне нячысцікаў». Паехалі! Свята купалля разлілося на ўзлеску бялёсымі спадніцамі, рознакаляровымі стужкамі ды радаснымі ўсмешкамі. Яно гучала, звінела, бухала і спявала на розныя галасы, пакуль самы доўгі дзень года пакрысе дагараў на гарызонце. А 11 гадзіне шэра-сіняе сутонне асвяціў касцёр. Высокае ненажэрнае полымя ляцела да гары, нібы імкнулася да зор, гучна храбусцела сухім галлём і гарэла на шчаслівых тварах моладзі, якая танчыла шырокім колам, трымаючыся за рукі. Хутка абвясцілі доўгачаканы пошук папараць кветкі. «Спадарства!» – ляцеў над галовамі звонкі голас вядучай. «Не заходзьце за мяжу белых сцяжкоў, якія мы развесілі на дрэвах, і не адыходзьце адно ад аднаго, каб не заблукаць. Адшукайце чароўную кветку і вяртайцеся, а поўначы будзем падлічваць вынікі. Каманда, якая назбірае больш за ўсіх, атрымае наш галоў». Слухала вядучай. Устурбаваная, яна нахілілася да сяброўкі і зашаптала ёй у вуха. «Нешта занадта цёмна ў лесе. Можа, не пойдзем?» Броня прымружыла вочы ад казытання, пачухала вуха і адсунулася ад Гэлі. «Як не пойдзем? Ледзь не самае цікавае прапусцім. Дзеля конкурсу лічы ехалі на фэст. А калі што здарыцца?» Гэля глядзела на сяброўку вялізнымі ад страху вачмі. Броня закаціла вочы і цыкнула. Часам Гэля яе нервавала сваёй празмернай перасцярогай і неабгрунтаванымі страхамі ды фобіямі. Адразу згадаліся студэнцкія гады, калі, паслухаўшы Гэліны забабоны, Браніслава адмовілася ад экскурсійнай вандроўкі ў зачыненую зону ў Прыпяці, а пасля вельмі шкадавала і кусала локці, разглядаючы здымкі сяброў, якія вярнуліся поўныя яскравых уражанняў. Броня гучна ўздыхнула і рэзка адказала. «Не хочаш, не ідзі, заставайся тут, а я далучуся да якой-небудзь каманды». «Не!» – тут жа абарвала Гэля і ўчапілася за плячо сяброўкі. «Адну цябе я не адпушчу». «Ой, добра, пойдзем разам», – пакорліва прашаптала Гэля. Атрымаўшы кошыкі і праслухаўшы абавязковую лекцыю па тэхніцы бяспекі, моладзь узброілася ліхтарыкамі і рушыла ўглыб цёмнага лесу. З-за спіны даносілася музыка з пляцоўкі, пад нагамі гулка грумсцела ламачча, з бакоў чулася рэха чужых размоў. Промні ліхтароў слізгалі па імху, кусцікам чарніцу ды верасу ў пошуках загадкавай кветкі папараці. «Уважліва глядзі!» – працадзіла скрозь зубы Броня. Яе ўвагу прыцягнуў вокліч другой каманды, якая ішла за імі з Гэляй след у след. Некалькі спадарынь і адзін юнак радасна лікавалі і нешта складвалі ў свой кошык. «Уважліва глядзі!» – паўтарыла Браніслава. «Ды не разумею я, што неабходна шукаць!» – пакрыўджана адказала Гэля. «Як можна знайсці тое, чаго ніхто ніколі не бачыў?» Броня пацягнула сяброўку за руку і прашаптала. «У кошыку!» Гэля прыглядзелася да кошыка сапернікаў. Скрозь дзірачкі сачылася цьмяное, ледзь прыкметнае чырвонае святло. Спадарыня кемліва паківала галавой. Пакрысе кошык сябровак пачаў запаўняцца маленькімі штучнымі кветкамі, пялёсткі якіх далікатна чырванелі ў цемры. Паляванне на папараць кветку ахапіла спадарынямі поўнасцю, і яны не заўважылі, як святло ліхтарыка апошні раз выхапіла з цемры трыкутнік белага сцяжка. Змоўкла музыка і людскія галасы, толькі шорхат крокаў, рыпенне старых соснаў і шэпат сябровак парушалі лясны вусціш. «Нешта больш не трапляюць нам кветкі», – сказала Гэля. «І нікога не чуваць, можа, вернемся?» «Яшчэ хвілінку», – адказала Броня, прыглядаючыся да нечага ўдалечыні. «Паглядзі, якая яркая там». Гэля прасачыла за позіркам сяброўкі і таксама заўважыла яркае свячэнне.
Пэўна, яе адну і трэба было адшукаць, радавалася Броня. Астатнія так толькі запал удзеле. Паскорымся, Гелька, пакуль ніхто іншы не ўбачыў. Сяброўкі вымкнулі ліхтар і пайшлі на чароўнае святло. Але колькі б яны не ішлі, зянне нібы аддалялася ад іх з кожным крокам. Нехта ўжо прыбраў кветку, заенчыла Гэля. Гэта чалавек ідзе, вось мы і не дойдзем ніяк. Бронька, кінь яго, вернемся лепш на пляцоўку. Броня спынілася і падыхала некалькі разоў, каб стрымацца і не пасварыцца з сяброўкай. У подумках яна лаяла сябе за тое, што паехала на фэст з Гэляй, якая часам не дае цалкам аддацца справе і адчуць асалоду ад прыгод. Броня агледзелася і задумліва павадзіла вачыма па чорнай чашчобе, што стаяла за іх спінамі. На хвіліну яна сама напалохалася, бо ніяк не магла пазнаць месца, з якога яны з Гэляй прыйшлі. І колькі разоў ужо павярнулі, пакуль шукалі кветкі папараці. І дзе тыя бялюткія сцягі, якія мусілі б дапамагчы вярнуцца на пляцоўку. З роздуму Броню выцягнула Гэля. Сяброўка ў радасным захапленні трэсла Браніславу за плячо і паказвала некуды ў бок. Броня агледзелася і моцна здзівілася. У 2 кроках ад іх, у густым зарасніку папаратніка, ярка зяла чароўная кветка летняй ночы. Броня падбегла і акуратна падняла кветку з зямлі. «Глядзі, якая прыгожая, як сапраўдная!» — у захапленні шаптала Гэля. «Ну я ж казала, усё дзеля яе, астатнія так, падманка!» Броня клапатліва ўклала кветку ў кошык, глянула на гадзіннік і горда абвясціла. «Можам вяртацца, цераз паўгадзіны поўнач і падлік галасоў». «Ну вось і добра!» — узрадавалася Гэля. «А куды ісці?» Броня ўключыла ліхтарык і пасвяціла вакол. Яна намагалася прыдаць сабе ўпэўнены від, каб сяброўка не здагадалася, што яны сапраўды заблукалі. Браніслава падняла галаву дагары. Чэрвеньскае неба зрабілася зусім чорным. Яркія зоркі разліліся па яго аксаміце цьмянай ракой млечнага шляху. «З поўначы на поўдзень», — перабірала ў памяці Броня. «Млечны шлях цягнецца з поўначы на поўдзень, мядзведзіца чэрпае каўшом з яго ракі і дзяржальняй паказвае на захад. Сонца заходзіла за лес, значыць, пляцоўка фэсту знаходзіцца на ўсходзе. Хадзем!» Броня развярнулася на ўсход і ўпэўнена пакрочыла наперад. Але промень ліхтара, які пачаў пакрысе цьмянець, выхапіў з цемры фігуру чалавека, які амаль бязгучна крочыў насустрач. Потым яшчэ аднаго. І яшчэ. «А чаму ўсе ідуць у другі бок?» — спытала Гэля. «Можа, гэта не нашыя?» — няўпэўнена адказала Броня і зноў паглядзела на неба. «Млечны шлях, коўш. Што, калі яна памылілася ў разліку?» «Можа, ты памылілася?» — агучыла Гэля думкі сяброўкі. «І трэба ісці не на ўсход, а на захад». Спадарыні пакруціліся на месцы. Ліхтар выхапіў з цемры твар хлопца. Той паглядзеў на сябровак пустым позіркам і прайшоў паўз іх. У наступную хвіліну ліхтарык згас канчаткова. «Прабачце, спадару!» — аклікнула хлопца Гэля і, дагнаўшы яго, учапілася за плячо. «Вы ж таксама з фэсту, скажыце, у якім баку пляцоўка?» Імгненне хлопец, не міргаючы, глядзеў наГэлю. Нават у густой цемры было бачна, колькі ён быў незадаволены пытаннем спадарні і тым, што яна спыніла яго. Хлопец неадназначна трасянуў галавой і пакрочыў далей. І ўвесь лес нібы ажыў. Сярод соснаў выразна бачыліся фігуры іншых людзей, якія няспешна крочылі ў тым жа напрамку, што і няветлівы хлопец-маўчун. «Добра, пойдзем за ўсімі», — зрэшты рэшт здалася Броня. Праз некалькі хвілін няспешнай хады чэрнь лесу пачала развейвацца яскравым заравам высокага полымя. Паўз сябровак праходзілі людзі, некаторыя заглядалі ім у вочы, усміхаліся, паглядалі на кошык, у якім усё ярчэй разгаралася чароўная папараць кветка. З пляцоўкі даносілася рэха магічнага гуку дуды. Старажытную мелодыю перабіваў вецер у верхавінах соснаў і шабуршанне вялізных птушак, якія бясконца пераскоквалі з галіны на галіну. Птушкі ухалі, крахталі і скідалі пер'і на зямлю. «Куль яны ўзяліся ў гэтакай колькасці?» — спытала Гэля, здзіўлена разглядаючы пяро. «Совы-сіпухі не надта любяць шумныя людскія кампаніі». «Можа, і яны штучныя?» — разважала Броня. «Частка імпрэзы. У рэкляме арганізатары абяцалі нейкі сюрпрыз». Гэля паціснула плячыма і ўтрыкнула пяро ў высокую прычоску. На адкрытай паляне сябровак сустрэў высокі мужчына з капялюшам на галаве. Гэля вырашыла, што тое адзін з арганізатараў фэсту і падбегла да яго.
Глядзіце, якую прыгожую мы знайшлі. Спадарыня падняла кошык ледзь не да твару мужчыны, каб паказаць кветку папараці. У цьмяным чырвоным святле Геля ўбачыла страшны твар, што хаваўся ў цені шырокіх палёў капелюша. Шчокі, нос і падбароддзе былі пакрыты глыбокімі падоўжанымі шчарбінамі, нібы твар гэтага небаракі некалі прачасалі граблямі ці яшчэ нечым. Чорныя вочы абыякава глядзелі на Гелю, але рэзка ажылі, разгарэліся чырвонымі зорачкамі, як толькі ўбачылі папараць кветку. Мужчына адкрыў свае ірваныя вусны, каб нешта сказаць, але Геля ўжо адскочыла ад яго і забегла за спіну броні. Сяброўка тым часам давілася смехам. «Ой, ты выбачыла сябе!» – смяялася Браніслава. «Цябе нібы кіп не маблей, аж падскочыла!» «Сціхні!» – пакрыўдзілася Геля і пайшла наперад, абыходзячы капелюшніка як мага далей. Такі натуральны грым, што аж брыдка робіцца. Вакол кастра збіраўся натоўп. Броня разглядала моладзь, але нікога не магла пазнаць. Удзельнікі фэсту быццам змяніліся пасля пошукаў кветкі. Прыгожыя сукенкі ды гарнітуры цяпер паходзілі на сялянскае зрэб'е. Целы спадарынь і юнакоў жвава дрыхаліся пад гучную музыку, але шэрыя твары не магло фарбаваць у жывы колер нават яркае полымя, а вочы чарнелі на тварах, як згаслыя лямпачкі. Можа, тое ўсё частка імпрэзы? Музыка сціхла і ўсё спынілася. З-за сцяны лесу, які навісаў над пляцоўкай і быццам засцярогай паглядаў на высокі касцёр, даносіліся драпежныя гукі. Нехта выў і скуголіў, клацаў пашчай і галоднымі зубамі, шоргаў вялізнымі крыламі і гулка тупаў у вільготным імху. Броня адчула, як па спіне прабеглі мурашы і ўзмакрэлі далоні. Начны лес палохаў яе не на жарты. Спадарыня агледзелася на сяброўку і паспрабавала засяродзіцца на яе вачах, у якіх танчылі жоўтыя агеньчыкі кастра. Прагучаў тонкі галасок, які прарэзаў вусціш звонкім лагодным спевам. Геля пацягнула броню выйсці наперад, дзе выявілася невялічкая сцэна. Над пляцоўкай узвышалася казачна прыгожая дзяўчына ў доўгай сукенцы, пашытай быццам з мноства срэбраных ніцей, якія пераліваліся ў белым святле, што нібы сыходзіла з доўгіх бялюткіх валасоў спявачкі. Пляцоўка прыкметна ажывілася. Чароўная мелодыя голасу пранізала кожнага, прываблівала, цягнула бліжэй да сцэны. А спявачка толькі ўсміхалася і працягвала сваю песень не то пра каханне, не то пра жыццё, не то пра вечнасць. Яна ведала, што ўплывае на слухачоў, зачароўвае іх, і ад гэтага быццам больш свяцілася незямным, тагасветным святлом. Тым часам да Гелі падышла жанчына, апранутая ў доўгую белую сукню і з футравай накідкай на плячах. І усміхнулася так ветліва, як можа усміхацца толькі матуля. Жанчына памахала сяброўкам рукой і адвяла ў бок, дзе на агні стаяў вялізны чан. У чэраве ягоным нешта бязгучна булькатала, а побач стаяў прыгожы варухлівы спадарыч і засяроджана перамешваў празрысты напой у чане. На заголеных яго руках і плячах пад смуглай скурай прывабна бугрыліся цагліцы. І ўсё цела юнака жвава вілася каля чана, нібы ў запаволеным танцы. Заўважыўшы сябровак, спадарыч ашчэрыўся драпежнай усмешкай і крыважэрна зыркнуў чорнымі вачмі. Геля спалохалася нечаканай перамене, падалася назад і наступіла сяброўцы на нагу. Жанчына ў мехавай накідцы зноў усміхнулася па-добраму і махнула рукой на спадарыча, быццам гаворачы, што яго не трэба баяцца. Затым паказала рукой на кошык і на чан і падпіхнула Гелю. «Трэба аддаць кветку яму?» – шэптам удакладніла Геля ў броні. Сяброўка не адказала. Звузіўшы вочы, Браніслава разглядала чан, дзівака з ненатуральна шырокай усмешкай, жанчыну, што кожным рухам сваім вылучала матчыны цяпло і ласку. Усё падавалася ёй дзіўным, ненатуральным, несапраўдным. Геля тым часам няўпэўнена наблізілася да чана. «Сюды?» – спытала яна ў спадарыча. Той радасна заківаў галавой. Геля збіралася высыпаць усе кветкі, што яны з броненай збіралі ў кошык, але жанчына спыніла яе і паказала толькі на апошнюю, вялізную кветку папараці, якая разгаралася з кожнай хвілінай усё ярчэй і разлівала вакол дурманліва салодкі пах. Геля ўзяла пекную кветку ў рукі, адчуваючы, як тая дрыжыць, і агледзелася на броню. «Пэўна, так і трэба», – падтрымала тая сяброўку. «Хутка ўжо поўнач, паспяшайся».
Геля кінула на кветку апошні позірк. Ёй было шкада расставацца з прывабнай красой. Уздыхнула і апусціла кветку ў чан. І тут жа вада ў чане забурліла, засвяцілася, і з паверхні пачала ўздымацца густая чырвоная пара. Над пляцоўкай громам праляцеў гучны выбух, задрыжала зямля. Птушкі сарваліся з дрэў і замітусіліся, гучна ляпаючы магутнымі крыламі над галовамі. Музыка дудара згубіла меладычнасць, разляталася рэхам і спляталася з ім у балючым для вуха бязладдзі. А моладзь вакол кастра ў адначассе змянілася. Адзенне павісла брудным рыззём, шэрыя твары згубілі чалавечыя рысы, пустыя вочы загарэліся чырвоным полымем. Натоўп разышоўся ў бакі, і сяброўкі ўбачылі спявачку, якая таксама змянілася. З-пад доўгіх павекаў зорным святлом ззялі яе вочы, на ілбе праступілі агеньчыкі, нібы маленькія маланкі, на падбароддзе ды плячах павырасталі косныя нарасты. Доўгае срэбранае валоссе прыкрывала голае цела, белая скура якога зяла ўночы, што месяц. З той жа напышлівай усмешкай зазоўка, скінуўшы чалавечы воблік, працягнула сваю песень. Сцэна пад ёй заварушылася і выявілася вялізным турам. Доўгія дужыя рагі ягоныя гарэлі яскравым золатам. З ноздраў магутнага свера сыходзіла густая пара, вочы палалі жоўтым святлом. Тур рушыў павольна, цяжкай галавой разганяючы натоўп нелюдзей, што цягнулі рукі да прыгажуні зазоўкі і прагнулі дакрануцца да яе дурманлівага хараства. Тут жа Броня разгледзела няветлівага хлопца, за якім яны ішлі ў лесе. З кожным імгненнем чалавечы твар ягоны губляўся ў доўгае поўсці. І вось ён цалкам пераўтварыўся ў лісуна, пастаяў секунду і знік. Чалавек у капелюшы з распаласаваным тварам, які напужаў Гелю, пераўтварыўся ў капялюшніка, вялізнага чалавека-грыба, які здалёк насмешліва паглядаў на спадарань вочкамі-агеньчыкамі. На другім баку кастра пад рознагалосы разладжаны спеў дуды вілася ў танцы вужалка, лёгкая, гнуткая дзяўчына са змяіным хвастом замест ног. Побач з ёй жалобна завывала вуйма, страшная пачвара з ротам ад вуха да вуха і доўгай поўсцю, якая нібы варушылася сама па сабе. З цемры да іх далучылася варухлівая гара, істота, у якой замест галавы на шыі сядзела вялізная мыш у кароне. Паднор самазабыўна танчыў усімі мышкамі свайго цела, а калі над ім нізка праляцела некалькі каснаў, крывасмокаў памерам з 7гадовае дзіця, мышыны кароль рассыпаўся і разбегся па акрузе сотняй маленькіх мышэй. Недзе ў натоўпе дрыгаўся, падкідваў у паветра свае галіны гаюн. Верасовы скочыў разам з крыксамі. Лешачыха важна праходжвалася з боку ў бок, а за ёй ланцугом цягнуліся скрадзеныя некалі чалавечыя дзеці, пазбаўленыя душы. Каля чана з магічным узварам замест жанчыны-матулі стаяла маладзіца. Па целу яе расла поўсць, з галавы цягнуліся ў неба высокія разгалістыя рагі, а на твары свяцілася ўсё тая ж ветлівая усмешка, якая можа быць толькі ў маці. Добрая гаёўка разлівала ўзвар па кубачках і частавала ім гасцей купальскага свята нячысцікаў. Напалоханыя Геля і Броня туліліся адна да адной і паволі адступалі да цёмнай сцяны лесу, калі левым вокам заўважылі нейкае варушэнне. Той спадарыч, што варыў у чане ўзвар, пераўтварыўся ў ляснога цмока. Зыркнуўшы вачмі, ён падхапіў спадарань, ускінуў сабе на спіну і ўзняўся да начнога неба. У чорным небасхіле загадкава падміргвалі далёкія зоркі. Унізе пад нагамі шамацела лясное мора. Паляна, на якой працягвалася свята, падавалася з вышыні маленечкай жоўтай кропачкай. Цмок віўся ў паветры, круціў доўгім лускаватым целам сваім і ўзмахваў дужымі крыламі, а сяброўкі трымаліся за яго шыю і ціхенька візгаталі ад захаплення. Да палёту далучылася зграя стрыгаў, істот, якія нагадвалі сабой чалавека-саву. Яны драпежна ухалі, кратком набліжаліся да сябровак, цягнулі да іх свае вострыя кіпцюры, хапалі за валасы. Рокатам грому прагнаў стрыгаў вялізны кук, цар усіх птушак. Кук павітаўся з цмокам, кіўнуў галавой спадарыням і паляцеў паляваць на рудых лісаў.
Мы нібы ў сне, радавалася Гэля, калі цмок вярнуў сябровак на паляну. Ці магчыма такое насамрэч? Браніслава толькі няўпэўнена ўсміхнулася ў адказ. Яна намагалася знайсці лагічнае тлумачэнне ўсяму, што бачылі яе вочы. Быццам мы прыядналіся да таямніцы прыроды, працягвала Гэля захапляцца. У яе руках аднекуль з'явіўся кубачак з чырвоным узварам. Кажуць, сапраўдная папараць кветка дае доступ да таямніц сусвету, працягвала Гэля. Можа, так і адбылося. Глядзі, мы частка гэтага чароўнага, хоць і месцамі вельмі страшнага свету. Броня разглядала урачыстае свята. Тут толькі яна заўважыла, што яны з Гэляй з'яўляюцца цэнтрам усяго. Лясныя істоты і пачвары сабраліся вакол сябровак і быццам заміраннем чакаюць нечага. Браніслава апусціла вочы і ўбачыла, што таксама, як і Гэля, трымае ў руках вытачаны з дрэва кубачак, а на дне яго плёскаецца загадкавы чырвоны напой. Да вушэй Броні данесліся словы старажытнай песні, якую дагэтуль цягнула зазоўка. У ноч святую завіталі, таінства зямлі спазналі. Кубкі полымя паўны, выхіляйце да гары. Лес заблытае ўсе сцежкі, паляванне будзе ў сцежкі. Не спасціся дзеўкам етым, да світанку будуць з'еты. Быццам на запаволеным кадры ў кіно Броня глядзела, як Гэля падносіць кубак да вуснаў і рыхтуецца зрабіць першы глыток. У апошняе імгненне Браніслава выштурхнула кубак зГэліных рук, схапіла сяброўку і пацягнула ў чорны лес. Броня, дзе гэта мы з табой апынуліся? Запытвала Гэля, тупаючы след у след за сяброўкай. Што адбываецца ў гэтым клятым лесе? Хутчэй,Гэлечка, хутчэй, патароплівала Броня ў адказ. Не адставай! А за спінамі іх рушыў святочны паляўнічы натоўп. Касны са стрыгамі лёталі ў верхавінах дрэў, як разведчыкі, і крыкамі падганялі іншых, указваючы шлях гаспадарынь. Крыксы візгаталі і пішчалі, уздымаючы паляўнічы дух нячысцікаў. На секунду Браніслава абярнулася. Позірк прыцягнулі залатыя рагі тура, які няспешна крочыў наперадзе працэсіі. Да слыху ласкавай далонню дакранулася песень зазоўкі, і Броня, як зачараваная, пайшла ў зваротным напрамку, насустрач пагібелі. Гэля спыніла сяброўку, прыцягнула да сябе і сілай ляпнула па шчацэ. Броня ачуняла, падзякавала, і спадарыні паскорыліся прэч ад нячыстых паляўнічых. Мы нават не ведаем, дзе знаходзімся, куды бегчы, дзе схавацца, пракрычала Гэля. Яна прыпынілася каля старога дрэва і абапералася на яго, каб перавесці дыханне. Браніслава спынілася побач і паглядзела на зорнае неба. На ўсход, прашаптала яна, цяжка дыхаючы. Трэба ісці на ўсход. Радасная, Браніслава агледзелася наГэлю, але не ўбачыла яе. Гелька, дзе ты? Пазвала Броня сяброўку. У адказ пачуўся толькі ціхі стогн. Прыглядзеўшыся, Браніслава ўбачыла, як праява, старое напаўзасохлае дрэва, абкружылаГэлю галінамі і пакрысе зацягвала ў сваю драўляную драпежную сярэдзіну. Броня паспрабавала выцягнуць сяброўку, але дужая істота трымалаГэлю вельмі моцна. Браніслава сутаргава разважала: уся прырода баіцца агню. Пэўна, нячысцікі таксама не любяць полымя, заключыла Броня. Адшукала ў паясной торбачцы запальнічку і паднесла блізка-блізка да праявы. Сухая кара скрывілася, заварушылася, праява спалохалася, выпусцілаГэлю і ў адно імгненне знікла, нібы скрозь землю правалілася. Я ледзь не задыхнулася, усхліпвала Гэля, абдымаючы сяброўку. Пагоня за спінамі рабілася гучнейшая. Песень зазоўкі, нястройная музыка дуды, візгат і скрыгат істот ледзяніў вантробы, але спадары не знайшлі, як даць супраціў нячысцікам. Сяброўкі нарэзалі галін ядлоўцу, запалілі іх і пабеглі, асвятляючы сабе шлях. Яскравае полымя азарыла чорны страшны лес і на некаторы час затрымала паляванне. Хутка полымя знікла, спадары не кінулі згаслыя галіны ядлоўца і працягнулі бегчы на ўсход.
Стомленыя пагоняй і страхам, што скоўваў целы і замінаў вольна дыхаць, сяброўкі раптам пачулі наперадзе іржанне каня. Можа, ужо блізка людзі, узмалілася Гэля і спынілася прыслухацца. Далёка-далёка за чорнымі стваламі безудзельных соснаў сяброўкі ўбачылі бялюткае дрыготкае зянне. Няўжо? Прамовіла Браніслава з заміраннем сэрца. Гэля, прыглядзіся, ну што там? Стомлена пыталася сяброўка. Гелька, глядзіш ты, гэта аднарог! Бялюткі на гнуткіх нагах, з доўгай хвалістай грывай і зяючым рогам у ілбе, адзінокі аднарог няспешна перажоўваў лісце маладога дубка. Ні хвіліны не вагаючыся, сяброўкі паскорыліся да яго, але аднарог увесь час заставаўся недасяжны, колькі б спадарыні не беглі да яго. Тут толькі яны заўважылі, што нячысцікі адсталі. За спінай у лясной цемры было ціха, а там, дзе яны толькі што бачылі казачную постаць аднарога, пачынаўся ранні чэрвеньскі світанак. Ланцугі белых сцяжкоў хутка прывялі Броню і Гелю на пляцоўку святочнага фэсту, дзе радасная моладзь у белых сукенках і з вянкамі кветак на галовах спявала народныя песні і сустракала першыя промні сонца. Уздыхнуўшы з палёгкай, сяброўкі далучыліся да свята. Гэтым разам нячысцікам не пашанцавала. Ёсць такая ноч, адзіная на ўвесь год, калі ўсё самае немагчымае робіцца магчымым.